Вітаю вас, паважаныя гледачы. Сёння ў праграме «Святыні Беларусі» мы наведаем горад Баранавічы, раскажам пра касцёл узвышэння Святого Крыжа, ад якога пачынаецца гісторыя не толькі каталіцкай супольнасці ў Баранавічах, але і самого горада. Стаўшы першай рымска-каталіцкай святыняй у Баранавічах, гэты касцёл доўгі час заставаўся адзіным каталіцкім храмам, у якім адбывалася літургія. Год заснавання Баранавічаў 1871. Баранавічы ўпершыню згадваюцца ў тэстаменце дачкі ваяводы Хаткевіча Ганны Сіняўскай, якім яна перадае маёнтак Мыш разам з вёскай Баранавічы ў спадчыну сыну. У 1666 годзе гэтыя землі набывае наваградскі каштылян Юдзіцкі, які засноўвае ў маёнтку Мыш езуіцкі калегіум і перадае яму Баранавічы з іншымі землямі. У другой палове 18 стагоддзя Баранавічы былі ўласнасцю масальскіх, невесілоўскіх, а ў 19 стагоддзі ўжо належалі развадоўскім. Плануючы будучы горад, граф Развадоўскі вызначыў два аднолькавыя пляцы на адной вуліцы пад праваслаўную царкву і пад каталіцкі касцёл. Царкву пабудавалі ўжо ў 1908 годзе. А вось узвесці касцёл было на той час немагчыма. Царскія ўлады не дазвалялі будаўніцтва каталіцкіх храмаў нават пасля палітычнай лібералізацыі 1905 года. Пра дазвол беспаспяхова хваляваліся і граф, і біскуп Ян Цыпляк. Не дапамаглі нават добрыя стасункі графіні Развадоўскай з губернатарам у Мінску. Яна марыла пабудаваць каталіцкі касцёл і лічыла гэта амаль галоўнай справай жыцця, але не дачакалася і адышла ў вечнасць. Пасля смерці графіні, якая ў апошнія гады жыцця перайшла ў каталіцтва, яе пахавалі на пляцы, прызначаным пад будаўніцтва касцёла. Толькі тады з дазволу мінскага губернатара на магіле паставілі каплічку. Пачатак Першай сусветнай вайны перапыніў усялякія надзеі на пабудову храма. Пасля сканчэння ваенных віхураў і ўваходу Баранавіч у склад міжваеннай Польшчы ідэя пабудовы касцёла адрадзілася. Ідэя пабудаваць сапраўдны касцёл у Баранавічах паўстала яшчэ да Першай сусветнай вайны, бо капліца не магла змясціць усіх ахвотных. У ліпені 1911 года была створана Баранавіцкая парафія. Але будаўніцтва храма не магло пачацца з-за перашкодаў не толькі царскай улады, але і ад саміх баранавіцкіх каталікоў.
Адны хацелі збудаваць храм каля палескага вакзала, другія на месцы капліцы. Пасля заканчэння ваенных віхораў і ўваход Барановіч у склад міжваеннай Польшчы ідэя пабудовы касцёла адрадзілася. У ліпені 1923 года у баранавіцкую парафію прыехаў ксёндз Люцыян Жаландоўскі, які арганізаваў камітэт пабудовы касцёла. За свае грошы і грошы вернікаў будоўля пачалася. Па яго рашэнні каплічку адсунулі і на яе месцы ўзвялі драўляны касцёл вышынёй 15 метраў. Касцёл пабудаваны негдзе ў 1925 годзе на месцы невялікай капліцы, якая была пабудавана на усыпальніцы на магілах графоў Развадоўскіх, якія былі фундатарамі гэтага касцёла. Яны надалі землю, ну і царскіх уладаў стараліся вельмі многа гадоў аб тым, каб тут пабудаваць касцёл, аднак толькі в часе міжваеннай Польшчы гэта ўдалося зрабіць. Касцёл быў пабудаваны за 1 год. 18 кастрычніка 1925 года біскуп Зыгмунд Лазінскі асвяціў касцёл пад назвай «Узвышэнне Святога Крыжа». Ладзінскі вельмі клапаціўся аб гэтым касцёле, нават ахвяраваў уласныя грошы. На асвячэнні ў сваім слове да вернікаў казаў: «Зараз не самыя лёгкія гадзіны для касцёла і яго верніку, але я ўпэўнены, што мы на верным шляху, і гэты касцёл узвышэння крыжа Гасподняга – знак Божы, і будзе месцам, адкуль мы будзем вычэрпваць моц і падтрымку Божага слова шмат стагоддзяў». Так і адбылося. Зыгмунд Лазінскі – першы мінскі, а затым пінскі біскуп, асоба легендарная. З Лазінскага пачынаецца гісторыя беларускага каталіцкага касцёла. – 25 чэрвеня 1895 года Лазінскі пачаў актыўную душпастарскую дзейнасць на тэрыторыі Расійскай імперыі. Па ўспамінах яго сучаснікаў біскуп меў вялікае добрае сэрца, не заставаўся абыякавым да патрэб людзей. Што да інтарэсаў каталіцкай царквы, то быў непахісны, гатовы ахвяраваць сабой. У 1898 годзе расійскімі ўладамі быў прыгавораны да 3 гадоў ссылкі. Затым вярнуўся да духоўна-асветніцкай дзейнасці. У 1905 годзе прызначаны настаяцелем кафедральнага сабора ў Мінску. У лістападзе 17 года аднавілася дзейнасць мінскай рыма-каталіцкай епархіі. На пасаду першага мінскага біскупа папа рымскі Бенедыкт XV прызначыў Зыгмунда Лазінскага. Біскуп, акрамя арганізацыі рэлігійнага жыцця у адроджанай епархіі, імкнецца стварыць духоўную семінарыю для падрыхтоўкі беларускіх рыма-каталіцкіх святароў. У кастрычніку 18 года ім была створана мінская духоўная семінарыя. У снежні 1918 года Мінск заняла Чырвоная армія. Лазінскі не прыняў такой улады і вымушаны быў хавацца, пры гэтым працягваючы каардынаваць дзейнасць епархіі.
Улетку 1920 года Лазінскага арыштавалі і адправілі ў вядомую маскоўскую турму Бутырка. Аднак у 1921 годзе бальшавікі пад націскам Польшы і сусветнай рэлігійнай супольнасці вызвалілі Зыгмунта Лазінскага, і іерарх перабраўся ў Пінск. У 1925 годзе папа рымскі Пій XI пацвердзіў адкрыццё пінскай каталіцкай епархіі, якую да 1932 года ўзначальваў Зыгмунт Лазінскі. Лазінскі належаў да той катэгорыі рэлігійных дзеячаў, якія імкнуліся да адзінства хрысціянскага свету. Біскуп прымушаў сваіх святароў з павагай ставіцца да праваслаўных, ведаць іх традыцыі і па магчымасці ўзаемадзейнічаць. Ён любіў усіх людзей, і габрэяў, і беларусаў, і все для него не было чалавек якойсь нарадовасці. Все для яго былі дзеці Божыя. І таму за яго, як самыя два галоўныя прыказання: будзеш любіць Бога ўсёй душой, сэрцам і сіламі сваімі, бліжня к самога сябе. Ён гэта выконваў, любіў Бога сваімі малітвамі, сваім пастом і бліжняга сваёю дабрынёй да кожнага чалавека. У Баранавічах на той час была ўжо вялікая чыгуначная станцыя, і Лазінскі прыбыў у горад на асвячэнне касцёла таксама на цягніке. Падчас паездак на цягніках біскуп звычайна карыстоўваўся вагонамі 3-го класа. Звычайна для яго справай было, калі эксэленцыя дапамагаў якой-небудзь жанчыне падносіць рэчы ці супакойваў плачучае дзіця. Вернікі дзяліліся ўспамінамі, што калі Лазінскі сышоў з цягніка ў Баранавічах, цяжка было ўявіць, што гэты стомлены чалавек з простым, прыемным тварам і ёсць біскуп. Лазінскі адышоў да Бога 26 сакавіка 1932 года. Іерарха пахавалі ў крыпце Пінскага сабора ў шэсцін Свяцейшай Паны Марыі. Без Лазінскага не было б першага беларускага кардынала Казіміра Свёнтака. Свёнтак звязаў сваё жыццё са служэннем Господу пасля малітвы ля труны Лазінскага. Юны Казімір пасля заканчэння гімназіі ў Баранавічах накіраваўся ў пілігрымку ў Пінск. Ён спусціўся да труны і ў час малітвы адчуў пакліканне быць святаром. Уся гэта сітуацыя здзівіла Казіміра, бо ён меў намер быць філолагам і на той момант ужо рыхтаваўся да паступлення ў Віленскі універсітэт. Дарэчы, загадку тых зносін з Лазінскім Свёнтак не разгадаў на працягу ўсяго жыцця. Зыгмунт Лазінскі стаў нябесным заступнікам першага беларускага кардынала. Казімір Свёнтак звяртаўся да яго і атрымліваў неабходную дапамогу. Казимир Свёнтак – это большая фигура и большая легенда. Он очень часто вспоминал бископа Лозинского, для него бископ Лозинский являлся таким авторитетом. Он сам говорил, что я только помощник, а главным епископом в Пинской диецезии есть бископ Лозинский, что все мои решения, все я с ним решаю, я с ним делаю консультации, то есть прихожу к его могиле, с ним разговариваю и прошу его содействия. У 1957 годзе пачаўся працэс прылічэння біскупа да ліку блажэнных у каталіцкай царкве.
Вернікі і духавенства пінскай рыма-каталіцкай дыяцэзіі моляцца, каб гэты працэс хутчэй падышоў да завяршэння. І прыхаджане ўзвышанскага касцёла ўпэўнены, што менавіта Лазінскі неяк своеасабліва аберагаў святыню ўсе часы і зараз не астаўляе апекі. А нядаўна ў Баранавічах адкрыўся каталіцкі катэхетычны каледж імя Зыгмунта Лазінскага. Такім чынам касцёлы вернікі парафіі выказалі павагу святароў. Храм будавалі, як кажуць, усім светам. Пасаду баранавіцкага дэканату і пробушча 1 жніўня 1933 года заняў айцец Ян Барысюк. Дзякуючы яму у тым самым годзе з'явілася мураваная брама, а пры ўваходзе з храма паклалі бетонныя ходнікі. Жыхар горада Міхаіл Баранцэвіч ахвяраваў касцёлу вялікую жырандолю. Гаспадар ястрабельскага маёнтка Зыгмунд Катлубай 20 драўляных лавак. У 1934 годзе касцёл абнеслі высокую агароджу з дубовымі слупамі. У святыні зрабілі бакавыя алтарыкі, закупілі фігуркі, харугвы, дываны. Капліца ў 1935 годзе была перабудавана ў парафіяльны дом. На всю акругу єдиний діючий костьол, який збирав вірників не тільки з Барановича і Барановичського району, але й з далейших околиць этой земли. Приезжали люди из далеких сторон, и знаю, что многие приезжали из России. Па некаторых звестках на прыкасцёльнай тэрыторыі быў пахаваны і заснавальнік Баранович Ян Развадоўскі. На жаль, дзе яго магіла, дакладна невядома. Пасля вайны пробушчам у касцёле працаваў ксёндз Барысюк. У 1949 годзе Барысюка арыштавалі і асудзілі на 10 гадоў высылкі. Ён памёр у Сібіры. Замест Барысюка баранавіцкім пробушчам стаў ксёндз Станіслаў Рагоўскі. Ён заставаўся адзіным каталіцкім святаром у горадзе ад пачатку 50-х гадоў і да сваёй смерці ў 78-м годзе. Ксёндз Станіслав Рагоўскі, які трымаў, скажем так, веру тут, ён даязджаў яшчэ тут в Новую Мыш, вельмі прыгожы старажытны касцёл. І дзякуючы яму, скажем так, і тым вернікам, якія нічога не баяліся, скажем так, ні переследу, ні розных там санкцый, і ішлі да касцёла, малілі, верылі, касцёл трывае да сённяшняго дня. Касцёл узвышэння Святога Крыжа пабудаваны ў неагатычным стылі. У вонкавым дэкоры кідаюцца ў вочы драўляныя фігуры традыцыйных каталіцкіх містэрый. Масонскае вока над дзвярымі. Гэты знак часта сустракаецца ў каталіцкіх храмах.
высокая званіца і статуя Ісуса Хрыста над варотамі. Асаблівасцю касцёла з'яўляецца тое, што ён драўляны. Драўляны касцёл для Беларусі – вялікая рэдкасць. Касцёл пабудаваны ў эклектычным стылі. У кампазіцыі выкарыстаны рысы готыкі, барока і класіцызму. Унутраняя прастора падзелена на 3 часткі – нефы. Алтар багата аздоблены. Вялікую каштоўнасць прадстаўляюць абразы. Яны выкананы ў 1934-35 гадах мастаком турскім у манеры акадэмічнага жывапісу. У касцёле знаходзіцца абраз Маці Божай Баранавіцкай, які лічыцца цудадзейным. Ён лічыцца з пачатку 17 стагоддзя. Гэта образ, які, як бачым, мае кароны і мноства вотаў. Людзі звычайна моляцца перед ім. Ну і называецца такі образ, як Маці Божая Баранавіцкая. Людзі лічаць яе цудоўным абразам, пры якім, калі моляцца да Маці Божай, атрымліваюць дапамогу. Уваход на тэрыторыю храма вырашаны каменнай манументальнай брамай. На фоне пастаўлена гіпсавая скульптура святога. Перад касцёлам зроблены грот з бутаванага каменя, у арачнай нішы якога скульптура Панны Марыі. Свята ўзвышэння Святога Крыжа, якое касцёл адзначае 14 верасня, для каталікоў Баранавіч з'яўляецца асаблівым днём. Штогод у гэты дзень вернікі з розных парафій горада і ваколіц збіраюцца ў гэтым касцёле, з якога пачалася гісторыя не толькі каталіцкай супольнасці Баранавіч, але і самого горада. Ад 1990 года у касцёле пачалі весціся беларускамоўныя службы. У той час Езус сказаў сваім вучням: «Все будут ненавидеть вас за мое имя. Кто ж вытрывает до конца, будет избавлен». Касцёл перажыў і войны, і рэвалюцыі, але здолеў захаваць сябе ў першапачатковым выглядзе. Ён заўсёды дагледжаны, так як яго рэгулярна падфарбоўваюць, аднаўляюць прыхажане. Браты і сёстры, у гэтым годзе каталіцкі касцёл у Беларусі адзначае 25годдзе свайго адраджэння сваіх структур. Мы перажылі вельмі цяжкія часы ганенняў на касцёл, пераследу касцёла, калі касцёлаў з кожным днём станавілася ўсё менш і менш. Але гэты касцёл звышэння Святого Крыжа ў Баранавіча, касцёл драўляны, не мураваны, але драўляны касцёл. Выстаяў усе хвалі пераследу, войны. Напэўна, яго таксама хацелі знішчыць, хацелі закрыць, але людзі стаялі за касцёлам, баранілі касцёл. І гэта было месца, адзінае месца ў Баранавічах, не толькі ў Баранавічах, але і ва ўсёй акрузе, дзе цэлебравалася святая імша, дзе быў святар, дзе можна было чалавеку спаткацца з Богам. І, можа, дзякуючы гэтаму касцёлу, таксама, як і нешматлікім іншым, сёння мы маем гэтае адраджэнне веры на нашай зямлі. Напрыканцы нашай праграмы хацелася б падзякаваць яшчэ раз баранавічскім католікам, якія ў часы ваюючага атэізма змаглі захаваць веру, дзякуючы чаму касцёл ніколі не быў зачынены. Мы з вамі не развітваемся, а кажам да новых сустрэч. Няхай добры Бог благасловіць нам і нашым сем'ям. Жадаю, каб кожны з нас адкрыў сваю дарогу да святыні.